Ці ёсць у вас ужо навагодні настрой? Бо вось калі насамрэч пачынаюцца каляды, ведаюць далёка не ўсе. Каляды гэта не адзін дзень. Гэта 2 тыдні святкавання ад Божага нараджэння да вадохрышча або 3 каралёў. У нашых продкаў усё было прывязана да неба. З 18 да 23 снежня ў прыродзе трымалася роўнасць дня і ночы. А ўжо ў ноч з 24 на 25 снежня святло ўпершыню перамагала. Дзень пачынаў павялічвацца. Таму менавіта з зімовага сонцастаяння і пачыналіся каляды і Новы год. Нашыя продкі святкавалі каляды з 24 снежня да 6 студзеня. Пасля прыходу хрысціянства з'явіліся 2 традыцыі. Каталікі адзначаюць свята па старых датах, а праваслаўныя 6 да 19 або 21 студзеня. А пра сапраўдныя беларускія калядныя традыцыі мы раскажам на лекцыі 23 снежня. Падрабязнасці шукайце ў профілі.